Я нарадзілася ў дзень барацьбы з гамафобіяй 17 мая і пражыла ўсе падлеткавыя годы ў Бярозе, маленькім беларускім мястэчцы. Мяне завуць Паша, і я квір, які асэнсаваў гэта яшчэ ў 11 гадоў. І так ніколі не зрабіў камін-аут. А моя сям'я рэлігійныя праўладныя дзяржслужбоўцы, таму пра падтрымку ад них я магла нават не марыць. Што дапамагло мне захаваць сваю ідэнтычнасць у гэтых умовах? Мае любімыя заняткі, інтэрнэт-сябры і сяброўкі, творчасць і доўгія прагулянкі. Квірнае кіно і, канешне ж, музыка Ледзі Гагі. Што дапамагло мне справіцца з скаваннем ды пагрозамі? Асэнсаванне, што іх ненавісць – гэта не мая адказнасць. Школа скончыцца, і пасля 11 класа я змагу з'ехаць куды заўгодна. Ты пабудаваць асяроддзе, якое будзе любіць, падтрымліваць і прымаць мою квірнасць. Нават калі побач з табой няма тых, хто прымае цябе, ведай, ты не адзін. Ты можаш ісці тым шляхам, які для цябе бяспечны, камфортны і на які цябе хапае сілаў. Каб быць лесбійкай, геем, трансперсонай ці квірам, цябе дастаткова проста быць сабой. Ды жы сваё жыццё. Нават калі ў тваіх любімых фільмах, кнігах ці блогах для гэтага нібы варта жыць па канкрэтнаму сюжэту, які ў тваіх умовах можа быць небяспечным. Я ганаруся табой і веру, што ты зусім справішся.